Максим Гарэцкі. Аповесць «Дзве душы». Раздзел 1. Памешчык сярэдняй заможнасці пан Абдзіраловіч заўдавеў у 1890 годзе дужа трагічна. У адну душную цёмную летнюю ноч варочаўся ён з жонкаю дамоў з балю, на якім гуляла шляхецтва з усяго павету. Баляванне было вялікае. Шампанскае лілося, як рака. Клум, гоман, грыменне прывезенага зэн-аркестра далёка нясліся з ярка асветленага панскага палаца па старыннаму заглохламу парку, насаджанаму рукамі падданых за каралём Панятоўскім, пераляталі заплытае возера шумячым чаротам і трапетна шэпчучым уночы трашніком, каціліся, засмутнела слабнучы, цераз сонны фруктовы сад і каналі на дварах спячай вёскі. Сярод агульнай несудзержнай весялосці і скокаў, пад налязаннем начы і музыкі, маладую нервовую паню з няцейку агарнуў нез'яснімы сум. І яна вельмі напужала мужа, настойліва бажала зараз ехаць дамоў, дзе астаўся іх першачок, 3 месяцаў Ігналік. Але ж Дуся, уставаў з-за картэўнага століка, прабаваў рассеяць прачуцці аб няшчасці агорчаны пан муж. Яшчэ гэтак рана. Усё спакойна. У нас сышлася добрая партыя. Паня раптам уся задрыжэла. Слёзы пырскнулі з вочы, апяклі яго руку. Ігналік мой, Ігналік, баржэй дамоў, да яго. Дзіўнай трывозе і клопату маладой жонкі баляваннікі надта не падзівілі і без думак гулялі аж да шэрай гадзіны рання, калі мужыкі, схапіўшы косы, беглі ў макравата імгле золку на сенажаць і прыкрачулі на хаду слабнучыя гукі панскай гульні. А наканованае прачуццё не ашукала яе. Сярод чорнай цямноты, у чартовым барку, а поўначы, на іх без меры смела напалі імслівыя людзі і без следу ўцяклі. Коні паціха і асцярожна пераступалі па дарожнаму лесавому карчэўю, вадзілі вушмі і, чуючы, пырскалі. Фаэтон гоцаў і гутаўся. У нецямлівай друготцы прытулілася да мужа паня. Нешта крэхнула, штосьці зашумела, і блізюхтанька ў лесе каля дарогі дзіка гэйкнулі, схапілі коні за паводдзя і першы раз дзіўна і голасна вухнулі у лесавой нямой цішы калом па будцы фаэтона. Прабілі яе. Другі раз меркавалі пану і далі ў вісок яго жонцы. Коні рвануліся на дыбкі і быццам шалёныя паляцелі. Жудасна, як звер роздурнелы пан, сціскаў ліпкімі ад крыві пальцамі халадзеючы бязвольны труп. Хурман знямеў ад страху і сударжна ўпінаўся нагамі, намагаўся, каб не зваліцца з казлоў, не адарваць абкручаных вожкамі рук. Сонныя птушкі неспакойна, нездаволена трапыхалі крылем у макушках сярод нявіднага ў чарноце вецця. Ігналік астаўся нядужы сірацінка. Пан Абдзіраловіч атупеў з гора і злабы на падазраваных забойцаў з вакалічных сялян, забіўся пасля хаўтуру габінет з каньяком і цыгарамі. Здаецца, зусім забыўся аб быццю дзіцёнка. Верныя слугі ўзялі ў панскі двор мамку з далёкай вёсачкі, а з ёю і яе дзіцёнка хлопчыка, панічовага блізка што аднадзённічка. У дзяціным пакойчыку паставілі яшчэ адну калыску, наспех збітую дваровым сталяром і надта невыгодную побач з прыгожанькай люлячкай паніча. Але ж абодва
дзіцянёткі былі амаль неадзначныя, і абодва у поўным загадзе мамкі. «Еш, пі, ні аб чым не клапаці», – сказаў неяк раз пан мамцы. «Толькі аднэй прашу ласкі ў цябе, не рабі няроўнасці ў дзяцёх, калі будзеш карміць і даглядаць». Сказаў і ўзноў забіўся ў габінет. Маланя была ціхая, маўклівая, але разумная і рахманая баба, жонка здадзенага ў салдаты і ў скорым часе памёршага там мужика. І прыйшлася якраз да новага жыцця. Добра гадаваліся хлопчыкі. Ігналік падымаўся на ногі дужым і харошым мальцом. Трошку слабейшы і цішэйшы быў Маланін Васілёк. Дзеці дружылі, бавіліся разам, гулялі як браткі, слухалі Маланіны казкі і не хацелі спакідацца, калі прывязлі ў двор паважнага настаўніка у даўгім чорным сурдуце і акулярах, каб вучыў паніча пісьменству. Нянька любіла свайго панічочка незвычайна. Здавалася, яна любіць яго болей, чымся роднага сына. І дзіўныя чуткі папаўзлі былі ў далёкай вёсцы, але добра, да пана ніякае дзейканне адтуль не дахадзіла. І ён гардзіўся Ігнасём, чуў у ім сваю белую костку і сінюю кроў, сваю пароду. Толькі адзін раз, адзін нядобры момент быў. Здалося Маланні, як быццам пан занадта доўга і пільна ўглядаецца ў Ігналіка і на вялікую карціну на сцяне, дзе быў намалёваны сам і з нябожчыцаю жонкаю. Васілёк, каб хацеў, мог бы выйсці на панскага лакея, кухара ці нават аканома. Адылі матка, як слова, наўмысля выдаляла яго ад сябе. І як дайшоў 7 гадкоў, хлопчык бегаў пад паскам у старога Яромы, пасвіў авечкі. Яна давала яму, сустрэўшыся, смачныя гасцінцы з панскага ўжывання, але была строткая. Яна не любіла, калі ён вельмі часта залучаў у панскі дом, і ўважала бачыць яго ў людской хаце або ў будцы ў дзеда Яромы за фруктовым садам на папасе.